Замежнікі ў беларускім войску грамадзянам іншых краінаў дазволяць службу па кантракце. З садка ў шпіталь, масавае атручэнне дзяцей у Барысаве. Справа ЕГУ, ператрусы ў Беларусі і разгубленасць адміністрацыі універсітэту. Гэта аб'ектыў, Анастасія Русецкая. Вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. У Савеце Рэспублікі разгледзелі адразу два законапраекты. Першы прысвечаны зменам у правядзенні перапісу насельніцтва. Узрост рэспандэнтаў хочуць знізіць да 15 гадоў, а ўдзел у перапісе зрабіць абавязковым. Другі законапраект праходжання вайсковай службы. І тут гаворка пра грамадзянаў і іншых краінаў. Замежнікам плануюць дазволіць служыць у Беларусі па кантракце. Валера Руселік. Дазволіць служыць па кантракце ва ўзброеных сілах і ўнутраных войсках Беларусі замежным грамадзянам. Гэткую прапанову ад Міністэрства абароны абмеркавалі сёння ў Савеце Рэспублікі. Законопроект скіраваны на ўмацаванне нацыянальнай бяспекі і прадугледжвае карэктаванне шэрагу законаў і кодэксаў Рэспублікі Беларусь. Ідэя не новая. Яшчэ ў 2024 годзе Белпол папярэджваў пра рыхтаванне гэткага законапраекту. Паводле прадстаўніка арганізацыі Владзіміра Жыгара, прапанову Мінабароны варта разглядаць у рэчышчы агульнай мілітарызацыі Беларусі. Аднак ёсць і куды больш празаічнейшыя тлумачэнні. Дефицит желающих служить в вооруженных силах Беларуси. И это, скорее всего, наиболее вероятная причина. Потому что за последние годы огромное количество людей, мужчин, выехало за территорию Республики Беларусь. Это стремление набрать уже имеющих опыт ведения боевых действий людей. То есть, опять-таки, в данном случае мы говорим о русских. Человек, который прошел так называемый СВО, он может быть интересен для системы, потому что он имеет тот опыт, которого нету у вооруженных сил Беларуси в настоящее время. Што да з'яўлення замежных кантрактнікаў у ва ўнутраных войсках, падкрэслівае Жыгар, то варта памятаць, што яшчэ ў 2022 гэтая сілавая структура атрымала заканадаўчы дазвол на здушэнне пратэсту ў Беларусі з ужываннем баявой зброі і тэхнікі. Никто не будет никогда подавлять так жестко белорусов, как люди, которые не имеют отношения к Беларуси. А таму і з'яўленне вялікай колькасці замежных кантрактнікаў не ўмацоўвае, а наадварот пагражае нацыянальнай бяспецы, упэўнены эксперт. Представьте себе ситуацию, что в белорусских войсках будут не белорусы, а условно граждане России. И до конца все равно не будет понятно, да кому же они подчиняются. Паказальна, што прапанова Мінабароны прагучала на тле комплексных вучэнняў і правярання гатоўнасці падраздзяленняў МУС. Як паказалі нядаўнія вучэнні ў Віцебску і Магілёве, адпрацоўвалі там разгон масавых дэманстрацыяў, у тым ліку з прымяненнем баявой зброі і тэхнікі. Ужо заўтра гэткія трэнаванні пройдуць і ў Баранавічах. Валер Руселік, Белсат. Назваліся супрацоўнікамі КДБ, аднак пасведчанняў не прад'явілі. Пратакол вялі, але на рукі аніякіх дакументаў не далі. Так выглядаў ператрус у бацькоў аднаго з выпускнікоў Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. Паводле праваабаронцаў вясны сілавікі просяць даслаць на пошту копію дыплому. Маўляў, тады пакаранне не будзе. Вядома пра як мінімум 12 падобных выпадкаў пераследу студэнтаў, выпускнікоў ЕГУ і іхных родных. Студэнты шукаюць паратунку і кажуць пра недахоп дапамогі з боку адміністрацыі універсітэту. Падрабязнасці ў нашай корэспандэнткі ў Вільні Глафіры Жук. Студэнты, з якімі ўдалося празмаўляць на ўмовах ананімнасці, кажуць, што ў супольнасці пакуль больш разгубленасці, чым разуменне, што рабіць далей. Паводле адной са студэнтак у чатах проста перасылалі скрыншоты навінаў пра ператрусы. А ў адказ былі пераважна стыкеры з жахам. Мая суразмоўца таксама расказала пра знаёмую завочніцу, якая прыехала ў Вільню здаваць дыпломную працу, але пасля навінаў пра ператрусы баіцца вяртацца ў Беларусь. Таму ўжо 3 месяцы яна застаецца ў Літве.
Студэнты кажуць, што ад адміністрацыі ЕГУ пакуль не хапае канкрэтных інструкцый і дапамогі. Пішуць, што разумеюць, што цяжка, што працуюць, але на гэтым усё як бы і заканчваецца. Перадае адна са студэнтак. Паводле яе універсітэт нядаўна дасылаў апытанне пра тое, як студэнты сябе адчуваюць, а таксама паведаміў пра гарачую лінію, куды можна звяртацца па дапамогу. Дэпутат Еўрапарламента Дайнюш Жалімас пракаментаваў Белсату, якую, на яго думку, дапамогу Литва может оказать навучэнцам. Сам факт, что весь университет со всеми, я еще раз повторяю, со всеми преподавателями и студентами объявленной экстремистской организацией, я думаю, что это само по собой уже дает право тем людям, которые сейчас находятся в безопасности, допустим, в Литве, просить о полного убежища. Пасля навінаў пра ператрусы ў Беларусі універсітэт учора звярнуўся да студэнтаў. Яны атрымалі ліст на пошту, у якім падкрэсліваюць. Спачатку пераслед выглядаў як асобныя выпадкі, цяпер гэта можа перарастаць у маштабную кампанію супраць сваякоў студэнтаў. У гэтым жа лісце ЕГУ прызнае, што пакуль не можа ацаніць поўнага маштабу таго, што адбываецца. Асобна універсітэт звярнуўся да тых, хто цяпер у Беларусі. Студэнтам і сябрам супольнасці рэкамендуюць перагледзець меры бяспекі, бараніць персанальныя звесткі, перагледзець актыўнасць у сацыяльных сетках, а таксама лепш захаваць адчувальную інфармацыю. Мы таксама звярнуліся ў ЕГУ па каментар з пытаннем, якая дапамога цяпер аказваецца студэнтам і выкладчыкам установы. Але на момант запісу сюжэта адказу не атрымалі. Дарадца Святланы Ціхановскай па моладзевай палітыцы Маргарыта Ворахава расказала, што офіс таксама атрымлівае звароты ад студэнтаў і іх блізкіх. Падрабязнасцяў пра магчымую дапамогу там не раскрываюць, бо называюць гэтую інфармацыю адчувальнай. Але пералічваюць пытанні, з якімі да іх звяртаюцца людзі. Ці працягваць навучанне, ці сходзяць з універсітэту, што рабіць, калі ціск аказваюць на бацькоў у Беларусі? Як быць з візамі і дакументамі, ці варта паступаць у ЕГУ цяпер? Якія рызыкі ёсць для студэнтаў? Ці можна ездзіць у Беларусь? А калі можна, то як зменшыць небяспеку? Глафіра Жук, Белсат. Россия сутыкнулася з паліўным крызісам. У Москве і Санкт-Петербурзе уводзяць ліміты на бензін. Гэта наўпроставы вынік украінскіх удараў па нафтабазах, і гэтай ноччу чарговы стратэгічны тэрмінал выбухнуў літаральна пад носам у Пуціна. Пры гэтым расійскія дроны ўсё часцей падаюць і ў Беларусі. Падрабязней Руслан Ігнатович. Кадр поймал. Да. Ой, да ну еще горит. Снял. Ты там просто все горит. Раз, два, три, просто жестко. Мышь. Может, вниз или что делать? Что делать? Лишь бы в дом не прилетел. Украінская атака супала са стартам Петербургскага міжнароднага эканамічнага форуму, які Крэмль традыцыйна пазіцыянуе як аналаг Давосу. Асноўнай мішэнню стаў Петербургскі нафтавы тэрмінал, адзін з найбуйнейшых нафтаперапрацоўчых комплексаў на Балтыйскім моры. У выніку налёту украінскіх дронаў на аб'екце, здольным перавальваць да 12,5 мільёнаў тонн прадукцыі на год, успыхнулі маштабныя пажары. Адлегласць ад ахопленага агнём тэрміналу да выставачнага цэнтру Экспафорум, дзе запланаваны выступ Владзіміра Пуціна, складае ўсяго каля 17 кіламетраў. Адначасна збройныя сілы абароны Украіны атакавалі Кранштадтскую ваенна-марскую базу, якая ёсць галоўным фарпостам Балтыйскага флоту Расіі. Паводле папярэдніх звестак генеральнага штабу ЗСУ, у порце Кранштадту былі траплянні ў ваенныя караблі. Яшчэ адзін сур'ёзны удар прыпаў на мічурынскі завод «Прагрэс» у Тамбоўскай вобласці. Гэта за 600 кіламетраў ад лініі фронту. Буйное прадпрыемства спецыялізуецца на вытворчасці высокатэхналагічнага абсталявання і кампанентаў для сістэмаў кіравання расійскай авіяцыйнай і ракетнай тэхнікі. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі пацвердзіў паражэнне цэляў, назваўшы аперацыю паспяховым выкананнем, цытата, плану дальнабойных санкцыяў для набліжэння міру. У сваю чаргу камандуючы сіламі беспілотных сістэмаў Роберт Броуді падкрэсліў сімвалізм нападу, іранічна параіўшы расійскім уладам уключаць калькулятары эканамічных перспектываў проста падчас тушэння пажараў. Дрон, походу. Дрон. О, полетел, По
Пакуль расійскія эліты назіралі за вогненным шоу ў Петербургу, рэха гэтай жа вайны чарговы раз дакацілася і да Беларусі. Гомельскае выданне «Флагшток» пацвердзіла інцыдэнт з падзеннем расійскага беспілотніка ў Слуцку. Падзея адбылася яшчэ 2 чэрвеня, адразу пасля чарговай масаванай паветранай атакі Расіі супраць Украіны. Пры аналізе фотаматэрыялаў журналістам удалося верыфікаваць дакладнае месца здарэння. Гэта прамысловая зона на ўскраіне Слуцку, непадалёк ад закінутай вайсковай часткі. Паводле выдання, на здымках, якіх не публікуюць меркаванняў бяспекі, зафіксаваны буйны пашкоджаны апарат чорнага колеру, які сваім прастакутным афармленнем нагадвае расійскі шагет. Менск гэтага інцыдэнту афіцыйна так і не пракаментаваў. Руслан Ігнатович, Белсат. У Барысаве масавае харчовае атручэнне ў дзіцячых садках. Чыноўнікі спачатку не называлі колькасць хворых, але потым паведамілі, што заўчора і сёння шпіталізавалі 29 дзяцей. Паводле галоўнага лекара Менскага абласнога цэнтру гігіены сітуацыя ў горадзе стабільная. Новых зваротаў у хуткую ці лякарні няма. Следчы камітэт паведаміў, што пачаў правяранне інцыдэнту. Што стала прычынаю, пакуль не кажуць. Вядома толькі, што прырода захворвання інфекцыйная. Галоўны лекар барысаўскай ЦРБ паведаміў мясцовай раёнцы, што дзецям ужо лепей, але яны пакуль застануцца ў стацыянары. Якія дзіцячыя садкі закранула ўспышка, не паведамляюць. Тым часам у гарадскіх чатах пішуць, што атручэнне сапраўды масавае. Болей за дзесятак садкоў, а ў інфекцыйных аддзяленнях няма месцаў. Галоўным падазраваным бацькі называюць біфідын – малочны прадукт з біфідабактэрыямі для дзіцячага харчавання. У Гомлі Дзяржаўтаінспекцыя затрымала нецвярозага кіроўцу аўтобуса, які вёз 19 падлеткаў на экскурсію. Падчас адмысловага рэйду мужчыны пачалі спраўджваць дакументы і заўважылі, што ён п'яны. Когда вчера выпивали? Наверное, с 18. С 18 до... Что пили? Пиво. В количестве? Примерно. 3 литра, наверное. Падчас медагляду выявілі, што ў арганізме кіроўцы болей за 1 праміле алкаголю. 39-гадовага магілёўца пазбавілі правоў кіравання аўтамабілем на 5 гадоў і аштрафавалі на 9 000 рублёў. Да таго ж, мужчына не меў дазволу на перавоз арганізаванай групы дзяцей. За гэта перавозчыка прыцягнулі да адміністратыўнай адказнасці. Лукашенко сустрэўся з расійскім бізнесоўцам, нарадзінцам Беларусі Дмітрыем Мазепіным. На перамовах прысутнічаў прэм'ер-міністр Беларусі Александр Турчин, які, са словаў Лукашэнкі, і падаў ідэю такога спаткання. Мама живет по-прежнему в Минске здесь? Или ты ее свез в Москву? Не, она здесь живет, я у нее был сейчас. Она не должна никуда уехать, потому что, я знаю, люди в возрасте никогда Минск не оставят, и Беларусь в том числе. Это тихое, спокойное место для жизни. Пасля спаткання Мазепін заявіў журналістам, што з Лукашэнкам абмяркоўвалі, між іншага, міжнародную супрацу ў калійнай галіне. Дмітрый Мазепін, былы ўладальнік і генеральны дырэктар расійскага прадпрыемства «Урал-Хім», у складзе якога, між іншага, «Урал-Калій». Апошні ўваходзіў у альянс з «Беларусь-Каліем» і беларускай калійнай кампаніяй. Пасля таго, як Еўразвяз увёў у дачыненні бізнесоўца санкцыі, ён скараціў сваю долю ва «Урал-Хіме» і адышоў ад кіравання. У 2020-м, пасля жорсткай рэакцыі ўладаў на мірныя пратэсты, Мазепін публічна заклікаў спыніць гвалт. А ў 21-м Лукашенко распавядаў пра неназванага алігарха з Расіяй з беларускімі каранямі, гатовага плаціць за ягонае забойства. Паводле Рамана Пратасевіча, неназваны канкурэнт Гуцырыева фінансаваў тэлеграм-каналы ў 2020 годзе, у тым ліку канал «Нехта». Рост беларускай эканомікі сёлета запаволіцца ўтрая. Такі прагноз дае Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця.
Асноўны ж рухавік айчыннай эканомікі, экспарт у Расею, праходзіць тэст на трываласць. Масква ўвяла новую лічбавую сістэму кантралявання імпарту, па-расейску СПОТ. Менск аказаўся не гатовы. Юлія Цяльпук працягне. Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця назваў стрыманым сёлетні рост беларускай эканомікі. Даследнікі лічаць, што ВУП Беларусі вырасце крыху больш, чым на адсотак, што ўтрая павольней, чым летась. Спад у апрацоўчай прамысловасці сведчыць аб праблемах, сярод якіх скарачэнне экспарту ў Расею і абмежаванае фінансаванне для імпартазамяшчэння. Эканамічныя санкцыі і залежнасць Беларусі ад расійскай эканомікі ствараюць значныя рызыкі для эканамічнага росту. Лукашенко заяўляў, што ў Расею ідзе 2/3 ўсяго беларускага экспарту. Гэта недзе 66%. Сёлета пастаўкі падаюць з эканамічных прычынаў. Дадаліся і бюракратычныя праблемы на мяжы. З 1 чэрвеня ў краінах ЕАЭС ідзе лічбавая сістэма адсочвальнасці абарачэння тавараў. Па-расейску ў скароце СПОТ. Згодна з правіламі, расійскі пакупнік цяпер мусіць праз падатковую закласці грошы за тавар, і толькі тады беларускі кіроўца атрымае QR-код, з якім можа праехаць праз мяжу. Безусловно, не всем это может нравиться, потому что деньги отвлекаются, товар еще не поступил, и уже, да, звучат нарекания, что возникают проблемы у тех же белорусов и компаний белорусских по поставкам, потому что просто отказываются, да, то есть от такой схемы не у всех сразу там есть, допустим, деньги и хотят платить. Каб не згубіць пакупнікоў, Лукашенко выпрасіў у Пуціна часовага паслаблення. До 1 лістапада беларускі экспарт будзе атрымліваць QR-коды на праезд без замарожвання сродкаў на рахунках расійскіх контрагентаў. Што Беларусь выйграе за гэтыя 5 месяцаў? Это может позволить, по крайней мере, белорусским и российским контрагентам найти какие-то решения, которые будут для них наиболее приемлемы. Возможно, будут для Беларуси выбраны какие-то особые режимы или, может быть, режимы для отдельных компаний, крупных, надежных, да. Не выключана, што Лукашенко пастараецца атрымаць прывілеі для кампаніяў, якія журналісты-расследавальнікі называюць сямейным бізнесам дыктатара і асобаў з ягонага атачэння. У дзень запуску сістэмы СПОТ Лукашенко скардзіўся губернатару Приморскага краю России. Примем все, чтобы здесь не было никаких проволочек и бюрократии лишней. И самое главное, чтобы исчезли всякие очереди, их не было на границе. Это может усложнить нашу торговлю, но не остановит. Уже на заўтра Лукашенко абмяркоўваў праблемы дзеяння сістэмы ў тэлефоннай размове з Пуціным, без падрабязнасцяў. Юлія Цяльпук, Белсат. Амерыканец Эван Ньюман, які атрымаў у Беларусі палітычны прытулак, вярнуўся ў ЗША. Пра гэта паведамляе са спасылкаю на ўласныя крыніцы Радыё Свабода. На радзіме гэтага чалавека абвінавачвалі ў 14 злачынных эпізодах. Сярод іх удзел у штурме Капітолію 6 студзеня 2021 года пасля прэзідэнцкіх выбараў. Калі Эван Ньюман з'явіўся ў Беларусі ў 21 годзе, то адразу стаў любімцам беларускіх прапагандыстаў. Менш чым праз год ён атрымаў палітычны прытулак і пасяліўся ў Берасці. Там ён адкрыў рэстарацыю амерыканскай кухні і працаваў у цэнтры вывучэння англійскай мовы. Але на пачатку 2025 года прэзідэнт Дональд Трамп памілаваў Ньюмана разам з іншымі удзельнікамі штурму. Ужо летам мінулага года сацыяльныя сеткі, кафэ перасталі абнаўляцца, а па адрасе установы адкрыўся іншы рэстаран. Былому кіраўніку Кубы Раулю Кастра сёння споўнілася 95 гадоў. Лукашенко павіншаваў, назваў кубінскага лідара прыкладам стойкасці, падкрэсліў брацкія дачыненні паміж Беларусю і Кубай ды паабяцаў далейшую падтрымку ў Гаване. Пра гэтую ды іншыя падзеі ў аглядзе ад Ірыны Дарафійчук. Дзень нараджэння Рауля Кастра адзначылі ўшанаваннямі па ўсёй Кубе. Але юбілей праходзіць на фоне новага абвастрэння стасункаў паміж Гаванаю ды Вашынгтонам. 2 тыдні таму Злучаныя Штаты афіцыйна абвінавацілі Кастра ў датычнасці да гібелі 4 чалавек у 1996 годзе. Тады кубінскія знішчальнікі збілі 2 цывільныя самалёты, што належалі арганізацыі кубінскіх эмігрантаў з Маямі. Камуністычныя ўлады Кубы лічаць абвінавачанне часткай узмацнення ціску на востраў, а каля будынку амбасады Злучаных Штатаў у Гаване прайшоў шматтысячны мітынг.
Нарадзенец Мазыра Роман Гофман прыняў прысягу як новы кіраўнік ізраільскай выведкі Масад. Ён рэпатрыяваўся з бацькамі ў Ізраіль у 14-гадовым узросце і зрабіў у краіне вайсковую кар'еру. Апошнія 2 гады займаў пасаду вайсковага сакратара прэм'ер-міністра Ізраілю Беньяміна Нетаньягу. Падчас цырымоніі прысягі Нетаньягу узгадаў і нашу краіну, адзначыўшы, што, цытата, «беларуская зямля дала Ізраілю цэлую плеяду лідараў». Іран атакаваў базы Злучаных Штатаў у Кувейце і Бахрэйне. Бахрэйн закрываў паветраную прастору, чаго не адбывалася ўжо месяц, з моманту спынення ўзаемных удараў паміж Злучанымі Штатамі, Ізраілем і Іранам. У Кувейце упалі запаленыя абломкі. У Саудаўскай Аравіі ўключаліся сірэны паветранай трывогі. Корпус вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі заявіў, што атакі правялі ў адказ на абуральную агрэсію ЗША і ўдары па пазіцыях на востраве Кешм. Генеральны сакратар НАТО Марк Рутэ прыбыў з анансаваным візітам ва ўкраіну. Фота з вакзалу ў Кіеве апублікаваў у садсетцы X міністр замежных справаў Украіны Андрэй Сыбіга, адзначыўшы, што ў Рутэ запланаваныя перамовы з Владзімірам Зяленскім ды іншыя важныя сустрэчы. Візіт адбываецца на фоне абвастрэння сітуацыі ў рэгіёне. Напярэдадні Расія нанесла масаваны ўдар па ўкраіне. Улады краіны папярэджваюць, што пагроза новых атак захоўваецца і цяпер. Ірына Дарафейчук, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі знойдзеце на старонцы Белсату і ў сацыяльных сетках нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Вітаўтам Сіўчыкам. Расійскі дрон ляснуўся пад Слуцкам, а ўлады замоўчваюць інфармацыю. Замежнікам збіраюцца дазволіць служыць па кантракце ў войску Беларусі. Кадабісты тым часам пагражаюць бацькам студэнтаў ЕГУ. Гэтыя тэмы не толькі абмяркуем у студыі Белсат. Не пераключайцеся. Праз імгнення, а таксама і апытанне для вас, спадарства, падрыхтавалі мы традыцыйна. Заставайцеся з намі. Студыя Белсат, Анастасія Русецкая, Вітаўт Сіўчык, і пачынаем спадарства з апытання. Сёння мы задаем вам пытанне ў сувязі з тым, што грамадзянам іншых краінаў дазволяць служыць па кантракце ў Беларусі. Адпаведна, мы пытаемся, навошта, на вашу думку, Лукашэнку замежныя кантрактнікі ў войску. І даем вам наступныя варыянты. Не хапае беларусаў. Магчыма, гэта жаданне набраць тых, хто можа ваяваць з досведам так званай СВА, як вайну супраць Украіны расійскую называюць уласна ў Расіі. Варыянт для задушэння пратэстаў альбо варыянт не ведаю. Калі маеце дадатковыя варыянты адказу, можете пісаць у каментарах. Галасуйце, цікава, якое ваше меркаванне. Мы ж застаемся пры тэме, звязанай з вайною. Журналісты Флагштоку высветлілі, дзе канкрэтна упаў дрон. На яшчэ напярэдадні шэраг рэгіянальных медыяў і тэлеграм-каналаў паведамлялі пра падзенне баявога беспілотніка пад Слуцкам. Паводле папярэдніх звестак інцыдэнт адбыўся ў дзень 2 чэрвеня. Афіцыйныя ведомствы і прапаганда сітуацыю упарта ігнаруюць, а вось першае паведамленне ў гарадскіх чатах адмыслова зачышчалі. Пазней у сеціве з'явілася і верагоднае відэа пралёту БПЛА над Случчанай. Дрон, походу. Дрон. О, полетел. Гэта відэа апублікаванае тэлеграм-каналам «Рэальная Беларусь». Першапачаткова крыніца паведамляла, што ў рэгіёне маглі быць збітыя нават 2 дроны. У раёне суседніх вёсак Навадворцы і Лучнікі. Аднак пазней журналісты выдання «Флагшток» верыфікавалі інцыдэнт і лакалізавалі дакладнае месца прылёту. Аналізуючы здымкі з месца падзення, яны вызначылі, што абломкі ўпалі на ўскраіне самога Слуцку, у прамзоне на вуліцы Богдановича, непадалёк ад закінутай вайсковай часткі. Паводле мясцовых жыхароў гэтую тэрыторыю адразу ж шчыльна перакрылі вайскоўцы, міліцыя і ратавальнікі МНС. На фота якога не публікуюць з меркаванняў бяспекі, зафіксаваны буйны пашкоджаны дрон чорнага колеру, які сваім апярэннем нагадвае расійскі БПЛА Герань-2, вядомы як Шагет. Пакуль расійскія дроны губляюцца ў беларускім небе, украінскія сілы дэманструюць уласную дальнабойнасць.
У ноч на 3 чэрвеня украінскія сілы спецыяльных аперацыяў здзейснілі маштабную атаку на нафтавы тэрмінал у Санкт-Петербурзе. Аб'ект, які месціцца за 1100 кіламетраў ад мяжы Украіны, атакавалі беспілотнікамі, пасля чаго там успыхнулі буйныя пажары. Гэты тэрмінал адзін з найбуйнейшых на Балтыйскім моры і забяспечвае перавалку 12,5 мільёнаў тонн нафтапрадуктаў за год. Адметна, што ўдары адбыліся акурат у дзень старту Петербургскага міжнароднага эканамічнага форуму, куды меўся прыехаць Путін. З намі на сувязі Мікалай Казлоў, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў аднаўленні правапарадку. Спадар Мікалай, добрый вечар. Добрый вечар. Здравствуйте. Дрон упаў пад Слуцкам, так сцвярджае выданне «Флагшток», але тым часам улады, рэжым замоўчвае гэту інфармацыю, няма ніякіх каментароў, тлумачэнняў. Як можна ацаніць такія дзеянні? Ну, что касается самого дрона, то это не первый случай, когда российские дроны залетают на территорию Беларуси. Поэтому тут как бы удивляться нет причин. А почему не говорят? Ну, потому что они не в состоянии выразить свой протест россиянам. Несмотря на то, что вот все эти дроны, все эти попытки россиян запускать дроны вдоль границы с Белоруссией, и которая вот таким образом заканчивается, когда дрон сбивается с курса и падает на территории Беларуси. Они же ведь несут опасность для граждан Беларуси. И естественная реакция любого независимого суверенного государства – это выслать посла, как-то отреагировать. Но тут получается, что мы не настолько уж суверенны, не настолько независимы, вернее, Лукашенко не настолько независимый для того, чтобы как-то выразить какой-то свой протест государства вот против таких вот подобных вещей. Мы вот совсем недавно в Румынии упал дрон. Результатом послужило то, что одного из консулов просто выслали из страны. Але адна справа пратэста, іншая справа бяспека людзей, прынамсі неяк папярэдзіць, нешта заявіць, каб людзі былі ў свядомасці, што адбываецца. Нават гэта не робіцца. У меня, скажем, большие сомнения, что ПВО Беларуси вообще увидело этот дрон. Я, если честно, не очень уверен в возможностях Беларуси. Потому что мы знаем, что когда они видят, они пытаются их сбивать как-то, пытались, по крайней мере. В этой ситуации, насколько я понимаю, никакой реакции не было со стороны вооруженных сил Республики Беларусь. Поэтому, наверное, отсюда и вот такое вот решение их замолчать, промолчать, сделать вид, что ничего такого не было. Но мне кажется, вот так, потому что в любом другом случае еще надо подчеркнуть, что и ПВО у нас не настолько хороша, как они говорят или пытаются говорить. Натуральна, схаваць гэты факт даволі цяжка, таму што перакрываюцца дарогі і людзі адзін адному ў любым выпадку перадаюць гэтую інфармацыю. Але пытанне, ці, на вашу думку, ёсць штосьці, што ўсё ж такі прымусіць улады змяніць сваю пазіцыю, бо на сёння, на дзякуй Богу, мы не маем ахвяраў, але мы не можам гарантаваць, што ахвяраў не будзе і надалей. На вашу думку, ці ахвяры будуць здольны прымусіць змяніць пазіцыю уладаў ці штосьці іншае? Я не думаю. На мой взгляд, Лукашенко настолько зависим от России, что он не в состоянии, даже если будут жертвы, как-то адекватно отреагировать. Вот я почему-то не верю в это. Для него основной донор, основной партнер, основной гарант нахождения у власти – это Россия. Не белорусский народ, Россия. И в этой ситуации, конечно, сложно как-то выкатывать им какие-то претензии или как-то, я еще раз повторюсь, адекватно реагировать. Поэтому думаю, что нет. Думаю, списали бы на украинцев, придумали бы еще что-нибудь, кто угодно, только не Россия. А вось калі уявіць, што ў Беларусі была б нармальная ўлада, то як меліся падрэагаваць на такога кшталту, не то што інцыдэнт, а пагрозную сітуацыю? Безусловно, это
все принятые во всем мире какие-то дипломатические демарши. Это первое. Второе, наверное, бы ставили вопрос о том, что не такие они друзья и партнеры, если они допускают такие как бы вещи. Мне кажется, вот в этом направлении двигались бы. Наверное, бы не просто выслали бы кого-то из дипломатов, но убрали бы и военные базы российские, ну, на всякий случай. Спадар Мікалай, але а ў гэтай сітуацыі, калі фактычна людзі пакінуты самі на сябе, ёсць нейкія правілы, якія б дапамаглі забяспечыць сябе, ці гэта ўвогуле нерэальна? Это просто як бы лёс і всё. Ну, нет, конечно. Тут весь вопрос, собственно говоря, видят люди или понимают люди, что летят беспилотники, что они могут взорваться, и уже исходя из этих знаний, они могут действовать. Это опуститься в подвал, у кого есть такие, посмотреть, чтобы подальше от окон стоять, для того, чтобы, если вдруг взорвется, чтобы не было вот этих осколков стекла. Ну и, собственно говоря, все эти меры, они общеизвестны фактически. Поэтому, ну, наверное, так. Другой вопрос, что не всегда, как мы видим даже по этому дрону, не всегда срабатывает ПВО, не всегда сообщает людям об опасности. А в этой ситуации, когда человек не понимает этой опасности, тогда, конечно, ему сложно адекватно действовать в какой-то такой опасной ситуации. Пакуль жа тыя, хто ўтрымоўваюць уладу ў Менску, займаюцца зусім іншымі захадамі і пра іншае думаць. Гэтак у Савет Рэспублікі трапіў законапраект пра праходжанне вайсковай службы. Гаворка тут ідзе пра грамадзянаў іншых краінаў, то бок замежнікам плануюць дазволіць служыць у Беларусі па кантракце. Прадстаўнік Белполу Владзімір Жыгар у размове з Белсатам распавёў, што прыняць падобны законапраект рэжым вымусіў цэлы шэраг прычын. Давайце паслухаем, а потым вернемся да абмеркавання. Например, дефицит желающих служить в вооруженных силах Беларуси. И это, скорее всего, наиболее вероятная причина. Потому что за последние годы огромное количество людей, мужчин, выехало за территорию Республики Беларусь. И тех, кто остался, ну, безусловно, система все прекрасно понимает, что это не какое-то огромное количество людей, и больших надежд она не возлагает. Она хочет, чтобы людей в армии было больше. Опять-таки, это стремление набрать уже имеющих опыт ведения боевых действий людей. То есть, опять-таки, в данном случае мы говорим о русских. Безусловно, это не идет речь о том, что их будут назначать на какие-то руководящие там должности, но все равно человек, который прошел так называемый СВО, он может быть интересен для системы, потому что он имеет тот опыт, которого нету у вооруженных сил Беларуси в настоящее время. Спадар Мікалай, цэлы шэраг прычынаў назваў Владзімір Жыгар. А на вашу думку, якая прычына ўсё ж найважнейшая? Што схіліла Лукашэнку да такога рашэння? Сказал Владимир, я абсолютно согласен, но я бы, кроме демографии и людей с опытом, добавил бы, рассмотрел бы вообще эту проблему в контексте. Вот если мы вспомним недалекое буквально прошлое, и вспомним о том, с каким восторгом Лукашенко смотрел на бойцов Вагнера, которые готовы убивать кого угодно. Потому что они наемники, и, собственно говоря, и мы это видели, и в интернете очень много. На него, мне кажется, это произвело такое неизгладимое впечатление. И после этого, опять же, я напомню, что начали создавать вместе с Шейманом Гард-сервис. Это частная компания, которую вооружили до зубов, лучше, чем, наверное, полк мотострелковый. Это вот вторая история. Да? Третья история – это преобразование вот всех этих отрядов милиции, там Шторм, Буран и прочее, воинские части, бригады, тяжелое оружие. Этим уже занимался Карпенков, который, собственно говоря, вот прям так и говорил, что это на случай цветных революций, ну, может быть, там диверсионная группа. Вот. И мне кажется, вот этот закон о принятии в ряды вооруженных сил
контрактников, имеющих иностранное гражданство, да, это вот как раз вот в эту канву вписывается. Потому что, учитывая, насколько сейчас не прекращаются все эти репрессии, мы можем сделать вывод, что Лукашенко не доверяет ни белорусскому народу, ни армии. И ему, конечно, надо создать такие структуры, которые готовы выполнить любые приказы. И люди, которые никак не связаны с Белоруссией, ни родственными, ни какими-то дружескими связями, не считающие Беларусь родиной, как раз вот способны на вот такое выполнение приказов, лишь бы платили деньги. Мне кажется, это главная причина. Все остальное, вот эти все учения, рассказы, там, как Польша лязгает там гусеницами вдоль границы, эти наряды в форму, говорить о том, что у нас скоро война будет. Мне кажется, это больше, наверное, такой цирк для внутреннего потребления, напугать людей внутри Беларуси, и для Путина показать, что вот мы тут готовы, мы тут это ваше подбрюшье тут защищаем, мы тут брови хмурим, прислушиваемся, как там дела у НАТО. И если что, мы тут поляжем как один. Мне кажется, основная, это вот подготовка и попытка сохранить свою власть. Потому что вот люди, которые никак не связаны с Белоруссией, они дают возможность власти не обращать внимания на настроение. Когда они понимают, что они могут просто утопить в крови или там, не знаю, забить до смерти или покалечить людей, тогда вроде как можно и внимания не обращать. 2020 год, на мой взгляд, произвел на Лукашенко такое неизгладимое впечатление, что все это время, вот, начиная с 2020 года, он всячески пытается укрепить свою власть, и причем никак ни от кого не зависит. Пусть это наемники, пусть это ЧВК, по сути, пусть это полки. И когда мы понимаем, что экономика, совсем у нее плохая история, у экономики Беларуси, и тем не менее он готов тратить огромные деньги, на то, чтобы вот укрепить, мне кажется, все-таки основная цель, укрепить свою власть. Сэр Миколай, акурат мы задалі пытанне нашим гледачам сёння, навошта, на іхную думку, Лукашенку патрэбныя замежныя кантрактнікі ў войску, і акурат 53% з тых, хто ўзяў удзел у нашым галасаванні, адказваюць для задушэння пратэстаў, то бок фактычна паўтараюць і вашу думку. На другім месцы набраць тых, хто мае досвед ЗСВА. Тут так прагаласавалі 24%. Натуральна, мы адразу, калі кажам пра замежнікаў у войску беларускім, то адразу ўзгадваем перш за ўсё расейцаў, але на вашу думку, акрамя грамадзянаў Расіі, хто можа быць зацікаўлены ў такім кантракце? Грамадзяне якіх яшчэ краінаў? Мне кажется, любых. Солдат удачи достаточно много по всему миру. Вопрос идет о оплате. Сможет ли режим платить достаточно, чтобы люди приходили и воевали? Скажем, Россия набирает со всего мира. И почему не может это сделать Лукашенко? Только по одной причине, по финансовой проблеме. Все остальное, мне кажется, достаточно людей, которые, собственно говоря, вот кочуют и работают в этих ЧВК разного рода, нанимаются на вот эти армии, у которых там проходят вот эти все конфликты. И мне кажется, в этом проблем нету. Каких-то таких стран, которые прям вот одна какая-то национальность или граждане какой-то страны поедут, скажем, кубинцы. Вот они же ездят по всему, они настолько... Там у них отчаянное положение, что они ездят по всему миру. Они воюют в Украине на стороне России. Они охраняли Чавеса, и там у них какие-то подразделения были. И таких, собственно говоря, достаточно много людей.
которая, профессиональная военная, которая готова выполнить любой приказ, но за хорошие деньги. Вопрос только в том, насколько хорошие деньги готов заплатить Лукашенко. Вернее, насколько хорошие деньги он найдет для того, чтобы заплатить хорошим наемникам. Яшчэ пытанне, што гэтыя наёмнікі будуць рабіць у Беларусі сапраўды і ці не пойдуць яны супраць беларускага народу у пэўны момант супрацьстаяння рэжыму з беларусамі. Спадар Мікалай, напрыканцы размовы хацелася б яшчэ закрануць іншую тэму. Мы бачылі, як украінскія дроны сёння атакавалі аб'екты каля Санкт-Петербурга. Гэта пры тым, што ў гэтым горадзе акурат праходзіць міжнародны форум эканамічны, куды неўзабаве заўтра нібыта мае прыехаць Пуцін. Гэта ж як бы прыніжэнне, так, Пуціна перад усім светам. Але пытанне, гэта трошкі з плоскасці сімвалічнасці. А ці такія рэчы ўплываюць на вашу думку на тое, што расейцы задумваюцца, ці не варта ўсё ж такі заканчваць агрэсію супраць Украіны? Мне кажется, я отслеживаю ситуацию очень внимательно, связанную с войной в Украине. Мне кажется, все больше и больше людей в России, я даже беру не простых граждан, я беру даже вот этих Z-военкоров там, и всю эту братью, да, всю эту шелупонь. И они уже говорят о том, что надо заканчивать, потому что совсем как-то плохо у них на фронте сказывается. Поэтому вот все эти удары, опять же, хотел бы обратить внимание, что они же проводят этот экономический форум под этим каким-то, что это столица беспилотных технологий. И это особенно унизительно для России, когда прилетели конкуренты, разбомбили там нефтехранилища, потопили или повредили несколько кораблей и, в общем, так нанесли такой существенный удар. И опять же не будем забывать, что Санкт-Петербург – это родина Путина. Это отдельная пощечина. И сам по себе форум – это один из главнейших таких мероприятий Кремля в течение года. Таких не так много, таких форумов международных, которые проводятся с таким размахом. И все это, конечно, с одной стороны унижает Россию, унижает Путина и говорит о том, что это вовсе не сверхдержава. И давно уже не сверхдержава. С одной стороны. С другой стороны, раз это экономический форум, но фриков там, конечно, много, но, наверное, есть и бизнесмены, которые увидят вот эти взрывы, вот эти налеты, и 1000 раз подумают, стоит ли им делать хоть какие-то инвестиции в Россию. У них с этим большие проблемы сейчас. А на вашу думку, што могуць падумаць прадстаўнікі сілавых органаў у Беларусі, у тым ліку міліцыянты, вайскоўцы, якія, як мы ведаем, глядзяць на тое, што адбываецца ў Расіі, глядзяць на тое, што, маўляў, Масква гэта падпора, апора для рэжыму Лукашэнкі, а калі Расія паказвае сябе ў такім святле, то, можа, яны будуць менш спадзявацца на ўсходніх суседзяў? Я думаю, что, конечно, я просто знаю, что долгое время, по крайней мере, в вооруженных силах Россия воспринималась как старший брат, как будто там какая-то особенная армия, не какие-то там... Я многих знаю просто военных, и была такая как бы стратегия или такая, что мы должны продержаться там в случае войны, а потом придут россияне и всех победят. И вот эти стереотипы Украина просто сломала на корню. Стереотип о том, что это самая сильная армия. Стереотип о том, что ПВО самое-самое-самое. О том, что у них какие-то особенные ракеты. Выяснилось, что все это не так. И, конечно, там сейчас, мне кажется, такой когнитивный диссонанс. Особенно те, кто постарше. Вот уверенность в том, что Россия прям вот такая сверхдержава. И тут вот такая ситуация, что все заблуждались на этот счет. Поэтому, конечно, это влияет. И мне кажется, вот вся эта война в Украине и все, что там происходит, военные просто понимают, что никак нельзя туда вовлекаться, в эту войну. Потому что это смерть. Спадар Мікалай, дзякуй вялікі за тое, што далучыліся да эфіру студыі Белсат. З намі на сувязі быў Мікалай Казлоў, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў пытанні аднаўлення правапарадку.
І цяпер пра правапарадак, як яго разумеюць тых, хто атрымоўвае ўладу ў Беларусі, гаворка пра новы віток рэпрэсіяў, гэтым разам супраць ЕГУ. Распачалі крымінальную справу за супрацоўніцтва з універсітэтам. Па ўсёй краіне пракацілася хваля ператрусаў і допытаў. Праваабаронцам вясны вядома прынамсі пра 12 чалавек, да якіх ужо прыйшлі з вобшукам. Пад удар трапілі не толькі былыя ідзейныя студэнты, але і іхныя сваякі. Паведамляецца, што сілавікі пагражаюць бацькам. Калі іхныя дзеці не адлічацца з ВНУ, родных чакае крымінальны пераслед і арышт. Выданню «Майдэй Тім» сталі вядомыя падрабязнасці таго, як праходзяць ператрусы. Так, да бацькоў аднаго з выпускнікоў прыйшлі двое, якія назваліся супрацоўнікамі КДБ, аднак адмовіліся паказаць дакументы ці назваць свае імёны. Яны заявілі, што справа заведзеная паводле артыкулу за супрацу з экстрэмісцкім фармаваннем. Акрамя таго, ад студэнта запатрабавалі даслаць копію дыплому ў абмен на шанец нібыта пазбегнуць пакарання. Гэты пераслед стаў працягам жорсткай палітыкі ўладаў. У сярэдзіне красавіка гэтага года Вярхоўны суд унёс ЕГУ у спіс так званых экстрэмісцкіх фармаванняў. Праз сур'ёзную пагрозу затрымання праваабаронцы вясны настойліва рэкамендуюць студэнтам, выкладчыкам і выпускнікам ЕГУ цяпер ні ў якім разе не вяртацца ў Беларусь і нават не ўзаемадзейнічаць з сацыяльнымі сеткамі універсітэту. Эфіру далучаецца Алексей Грахоўскі, намеснік прадстаўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінету ў моладзевай палітыцы і студэнцтве. Спадар Алексей, добрый вечар. Добрый вечар. Добрый вечар. Ператрусы ў студэнтаў ЕГУ, пагрозы іхным бацькам. Пытанне таксама, што цяпер рабіць студэнтам, выпускнікам, тых, хто знаходзіцца ў зоне рызыкі. Магчыма, у Аб'яднаным пераходным кабінеце ёсць каментар нейкі на гэты конт. Мы чакалі таго, што будзе пераслед да студэнтаў і выпускнікоў ЕГУ. Мы чакалі, што будзе пераслед і да выкладчыкаў ЕГУ. Зараз мы бачым вобшукі, дапросы, звароты сілавікоў да бацькоў, да сваякоў. І мы думаем, што гэта не будзе спыняцца, будзе працягвацца пераслед, будуць прыходзіць. Ці ёсць нейкія рэкамендацыі ў нас? У такой сітуацыі вельмі цяжка даць рэкамендацыі, але, як слушна заўважылі праваабаронцы, як слушна мы казалі раней, і зараз у афіцыйнай камунікацыі кажа універсітэт, трэба як мага больш паклапаціцца пра сваю лічбавую бяспеку. І увогуле не трымаць нічога звязанага з ЕГУ ў сябе. То бок лайкі, рэпосты, групы, мэйлы, все гэта варта прыбраць, прынамсі схаваць па магчымасці. Вы кажаце пра афіцыйную камунікацыю універсітэта. Наша журналістка сёння размаўляла са студэнтамі Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта. Яны скардзяцца на тое, што ва ўніверсітэце пануе разгубленасць, што няма дастатковай падтрымкі з боку адміністрацыі універсітэта. Афіцыйнага каментара ва ўніверсітэце нам таксама не далі. Як вы ацэньваеце такую пазіцыю Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта? Кіраўніцтва мусіць даць дакладны адказ, дакладную рэакцыю, пазначыць сваю пазіцыю, прыняць на сябе адказнасць, таму што клапаціцца пра сваіх студэнтаў гэта адна з галоўных задач універсітэта. Паводле медыяў да людзей з вобшукамі прыходзяць людзі, якія кажуць, што яны вось з КДБ, прытым не называюць ні сваё імя, ні пасведчання не паказваюць і пагражаюць бацькам студэнтаў, маўляў, няхай вашыя дзеці сыдуць з гэтага універсітэту, а інакш мы завязем на вас крымінальную справу. Але ва ўмовах беззаконня, якое пануе ў Беларусі, ці сыход з універсітэту, забіранне дакументаў і гэтак далей, ці гэта гарантыя, што рэжым не дачэпіцца да іх, як, напрыклад, да былых студэнтаў ЕГУ? У дадзеным выпадку я бы сказаў, што ніякіх гарантый няма. Просто не можа быць. Калі яны захочуць, яны прычэпяцца да чаго заўгодна. Калі чалавек вучыўся там ва ўніверсітэце 6-7 гадоў таму, усё роўна гэта можа быць прычынай пераследу. У нас ёсць каментар дэпутата Еўрапейскага парламенту ад Літоўскай рэспублікі. Спадар Дайнюс Жалімас лічыць, што рэпрэсіі сярод студэнтаў і бацькоў гэта частка вялікай скаардынаванай кампаніі рэжыму супраць беларусаў. Давайте паслухаем і вернемся да нашай размовы.
Этот университет, наверное, единственный белорусский университет, если так можно назвать, который действительно пользуется полной автономией, то есть и исследований, и проведения студий. Так что, естественно, для Лукашенко такие центры свободные, как бы сказать, креативные мысли, научные и преподавательские, они действительно не нужны. Так это еще раз это подтверждает. А на самом деле это, скорее всего, еще и часть более широкого, может быть, такого плана репрессий. Я имею в виду, если так совместить, что происходит вокруг всего ИГУ и вокруг всего окружения, допустим, Светланы Тихановской, то, наверное, скорее всего, это часть такой большой скоординированной кампании. Спадар Алексей, калі у Беларусі паратунку шукаць няма ад каго, то калі мы кажам пра, напрыклад, літоўскія ўлады, ці можна тут чакаць дзейным студэнтам, да прыкладу, нейкай абароны, ці вы будзеце выступаць да ўладаў з нейкай просьбай? Конечно, мы будем звяртацца да ўладаў Літвы. Мы лічым слушным, што трэба звяртацца па дапамогу. Мы лічым слушным, што трэба звяртацца па абарону і па статус уцекача. Ад свайго боку мы можам сказаць, што таксама можна звяртацца да нас у індывідуальным парадку, можна напісаць на пошту, звярнуцца праз платформу «Гэта моладзь». Мы будзем разглядаць справы і у выпадку неабходнасці кансультаваць студэнтаў і выпускнікоў ЕГУ. Спадар Алексей, тут я хотел бы дачапіцца момант важны, каб з вами скантактавацца, бо невядома, у нас таксама людзі слухаюць унутры Беларусі. Як зрабіць гэта бяспечна? Як гэта зрабіць бяспечна, каб службы лукашэнкаўскія не вылічылі гэтага кантакту? Паклапаціцца пра лічбавую бяспеку. Найлепей звяртацца праз ананімную форму на старонцы платформы «Гэта моладзь», thisisuse.info. Не пісаць нам мэйлаў, таму што мэйл можна пры вобшуку адсачыць, і гэта можа стаць прычынай пераследу. І таксама звяртацца толькі выключна з уключаным VPN, каб павялічыць просто павялічыць бяспеку. Пра падзеі вакол справы супраць ЕГУ на сваёй старонцы ў Фэйсбуку выказаўся і палітык Зенон Пазняк. Ён назваў гэта гібрыдным вынішчэннем нацыі. Давайте паслухаем цытату. Тут тыповая расійская сталіншчына, прыём гібрыднага генацыду з выкарыстаннем эўфемізмаў. Эўфемізм тут экстрэмісцкая арганізацыя, які лукашысты прыляпілі да ЕГУ. Значыцца, пасля наклейкі ўсіх студэнтаў і іхных бацькоў можна садзіць за краты. Пры Сталіну такім эўфемізмам-фантомам было словазлучэнне вораг народу. Тады звычайна расстрэльвалі. На вашу думку, чаму рэжым так моцна вырашыў пайсці ў наступ супраць ЕГУ? Установа знаходзіцца за межамі Беларусі, так? То бок калісьці ЕГУ выгналі з Менску. Мы бачылі таксама, што еўрапейскі гуманітарны універсітэт за апошнія гады, скажам так, пераўтварыўся з установы, скіраванай да беларусаў, ва установу, скіраваную да студэнтаў, да выпускнікоў школаў з усяго рэгіёну. Там было выкладанне па-расейску. На жаль, і гэта таксама нас многіх абурала, што не выкарыстаны быў шанец, каб стварыць беларускамоўны універсітэт адзіны ў свеце. То чаму ўвогуле афіцыйны Менск вырашыў так ваяваць з ЕГУ? Таму што ЕГУ гэта адзін з самых лёгкіх шляхоў для беларускай моладзі да свабоднай адукацыі ў Еўропе. Доступ да ЕГУ быў заўсёды адным з самых простых. ЕГУ мае беларускія карані. Нават улічваючы, што зараз з беларусчынай ЕГУ ёсць вялікія праблемы, і мы бы з свайго боку хацелі б бачыць больш беларускага ў еўрапейскім гуманітарным універсітэце, напрыклад, беларусаў у бордзе кіравання, ці большую супрацу з арганізацыямі грамадзянскай супольнасці, са студэнтамі, каб ЕГУ быў больш дэмакратычны. Але рэжым змагаецца супраць
вальнадумцаў. Рэжым змагаецца супраць манаполіі сваёй на розум моладзі. І ЕГУ, як такая брама да еўрапейскай вольнай адукацыі, гэта адна з вялікіх праблемаў рэжыма, і таму яны вырашылі ціснуць менавіта сюды. І яшчэ трэба ўлічваць, што ЕГУ гэта прыватны універсітэт. Таму прызнаць прыватны універсітэт экстрэмісцкім фармаваннем, экстрэмісцкай арганізацыяй і ціснуць значна лягчэй, чым прызнаць той жа дзяржаўны універсітэт які-небудзь Літвы ці Польшчы ці іншых краін еўрапейскага звязу. Спадар Алексей, дзякуй вялікі, што далучыліся да нашага эфіру. З намі на сувязі быў Алексей Грахоўскі, намеснік прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету ў моладзевай палітыцы і студэнцтве, і абмяркоўвалі вось гэты ціск рэпрэсій супраць студэнтаў ЕГУ і іхных родных. А цяпер мы распавядзём пра тое, што цікавага адбываецца ў нашых рэгіёнах. Прыйшоў час нашай сталай рубрыкі «Навіны рэгіёнаў», якую мы рыхтуем супольна з рэдакцыяй «Багемедыя». І пачынаем з шматпакутнай віцебскай новабудоўлі на вуліцы Будзёнага. Жыхары дому б'юць трывогу. Ужо 2 месяцы падвал заліты вадой. Смурод стаіць невыносны. Мясцовая ЖЭУ 5 цалкам ігнаруе шматлікія заяўкі. У абмеркаваннях гараджане абараняюць кіраўніцтва ЖЭУ, спасылаючыся на катастрафічны брак кадраў у сферы ЖКХ за нізкіх заробкаў. Пры гэтым у каментарах разгарэлася спрэчка. Многія карыстальнікі абвінавацілі ў калапсе самых жульцоў, якія нібыта забіваюць каналізацыю памперсамі і смеццем. Самі ж уладальнікі кватэраў упэўненыя, праблема менавіта ў якасці камунікацыяў, а смурод і вада па пояс для Віцебску з'ява не адзінкавая. Падобныя відэа з новага мікрараёну Некраполля з'яўляюцца рэгулярна. Чыноўнікі сітуацыю традыцыйна не каментуюць. У Баранавічах пад пагрозай аказаўся гістарычны будынак былога каледжу лёгкай прамысловасці на пешаходнай вуліцы Савецкай. Унікальны аб'ект, дзе стагоддзя таму працавалі кавярні, і знакаміты рэстаран «Імперыя» працягвае разбурацца. Кавалкі тынкоўкі пачалі масава асыпацца з апорных калонаў проста на галовы мінакоў. Улады аператыўна абнеслі небяспечную зону сігнальнай стужкай, патлумачыўшы гэта клопатам пра бяспеку пешаходаў. Гэты будынак з багатай гісторыяй пустуе з 2022 года. Яшчэ 2 гады таму чыноўнікі абяцалі знайсці арандатараў і хутка пачаць рэканструкцыю. Сёння ў адміністрацыі супакойваюць, праект ужо прайшоў экспертызу і цяпер шукаюць падрадчыка. Аднак самых гараджанаў абурае поўная непразрыстасць. Праект абнаўлення топавай лакацыі трымаюць у сакрэце, а грамадскіх абмеркаванняў так і не было. Мясцовыя людзі асцерагаюцца, што за зачыненымі дзвярыма архітэктары прымуць рашэнне, якое назаўжды знішчыць гістарычнае аблічча гораду. І пакуль адныя рэгіёны змагаюцца з камунальнікамі і мясцовымі ўладамі, Берасце пакутуе ад шуму. Жыхары гораду скардзяцца на начныя кампаніі, якія ператвараюць жыццё ў суцэльнае выпрабаванне. Афіцыйныя звароты да міліцыянтаў пытання часта не вырашаюць. Са словаў пацярпелых, участковыя спасылаюцца на бюракратыю і афіцыйна патрабуюць вымераць узровень шуму. У мясцовых пабліках сапраўдны выбух абурэння. Людзі стомленыя ад гучных размоваў, спеваў і музыкі да глыбокай ночы. Парады ў інтэрнэце падзяліліся. Адныя прапаноўваюць радыкальны шлях – прадаваць кватэры і з'язджаць за горад. Іншыя лічаць шум непазбежнай платай за жыццё ў цэнтры. Зрэшты, як паказвае практыка, у бліжэйшых прадмесцях сітуацыя не лепшая. Там моладзь таксама гуляе да раніцы. Ох, ужо гэтая моладзь жыць не дае. У самым цэнтры мы тут зараз перанесемся спадарства ў замежжа. Гаворка пра Францыю. У самым цэнтры Парыжу рыхтавалі грандыёзную мастацкую інсталяцыю, якая мелася пераўтварыць мост у сапраўдную вапняковую пячору. Аднак у планы ўмяшалася прырода. Моцны вецер літаральна разадраў велізарнае друкаванае палатно. На арт-аб'ект, адкрыццё якога перанеслі праз непагадзь, прапаную паглядзець без каментара.
некалі калі паглядзець вось старыя гравюры там ці нейкія малюнкі сярэднявечнай Еўропы ды нават пазней на мастах будавалі дамы аж пакуль яны у свой час у рэчкі не пападалі. Ну вось цяпер ёсць інсталяцыі, але і тут прырода ўмяшалася, хаця здаецца лета каляндарнае распачалося, але тым не менш трэба быць пільным. Так, прырода не спіць нават летам і вельмі часта маем сюрпрызы. Ну а сёння гаспадарства для вас працавалі Анастасія Русецкая і Вітаўт Сіўчык. Дзякуем усім, хто быў гэтую гадзіну з намі і зычым добрага вечара. Пакуль.